Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашукі. Мы распачынаем наши эфиры, як звычайна абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Даўно не было, і я ўдзячны, што нарэшце до нас далучыўся палітычны аналітык, эксперт міжнароднай аналітычнай сеткі Research Solution Ігор Тышкевич. Добрый день, Ігор. Я привык прадстаўляць цябе у эфиры як старэйшы аналітык, там эксперт Інстытута будучыні, а зараз вот я не застаюсь. Там просто такая отбылась цікавая ситуация, что в Институте будучыні я веду российской накірункі крышку международку, причем у большем объеме, чем раней. Фактично у нас зараз, ну, как сказать, там высокими там некими словами, то старейший, не памятаю, там, те аналитик, те эксперт, те головный эксперт Института вывучения России. Но я не люблю просто такие цветастые фразы, потому что я просто примусы подчиняю. Вот. А белорусский накірунок, тут просто начала стварацца такая группа с аналитиков, которые малаким крышку тесно внутри своей институции. И там вельмі просты падыход, что кропка ўвахода до нас ёсць наяўнасць знешняга інтарэса. Гэта азначае не грантавага, нет інстытуцыі, дзе чалавек атрымлівае грошы, а знешняга дадатковага інтарэса якраз на яго аналіз. Ну а далей уже, калі ёсць блізкасць па каштоўнасці, калі ёсць супольны інтарэс, то фактычна такое стварылі. Гэта не фармальная група, но але беларускі накірунак будзе ў межах гэтай групы, таму што гэта больш магчымасцяў і крышку больш людзей. Ігор, давай, паколькі мы давно не бачыліся, шмат розных падзеяў адбыліся, ты некаторыя каментаваў у іншых СМІ, як украінскіх, так і беларускіх, але у нас не было, таму я, можа быць, крышачку назад, но недалёка у гісторыю азірнуся і пачну з твайго артыкулу, які ты апублікаваў на Патрыёне. Дарэчы, раю усім падпісацца на Патрыён Ігора Тышкевіча. Так вось, 27 чэрвеня ты апублікаваў там артыкул под назвай «Беларусь, Польша, Кітай і кадравыя перастаноўкі у Лукашэнкі». І у гэтым сваім артыкуле ты заўважыў, можна меркаваць, што на беларускім накірунку, пачынаючы з сярэдзіны ліпеня, будуць з'яўляцца навіны, якія выбіваюцца са звыклай канвы, каляіны. І сапраўды, і пачалося ўсё з нечаканага вызвалення з лукашэнкаўскага палона грамадзянаў Украіны. От сёння, уже маючы нейкі, можа быць, інфармацыю, аналіз гэтай сітуацыі, ты можаш сказаць, што гэта было і якім чынам? Ну, давай так. Першае, калі мы берем кадровые змены і ситуацию, якую апынуўся Лукашенко. Ну, тут можна у тым ліку міграцыйны крызіс і, ну, але агульная спіраль, назовем так, эскалацыі з суседнімі краінамі. Па украінскім накірунку быў і ёсць ціск Расіі, каб рабіць рэзкія заявы, рэзкія крокі, каб Украіна трымала пэўныя сілы каля мяжы, потому что, як бы там ни было, Россия спрабуе вести наступ, и чем больше украинских сил утрымаецца каля межы з Беларусью, тем лепей для Российской Федерации. На ўварванне Лукашенко пакуль што боится, ну, але помахать дубинкой, штосьці резко показать, гэта так. З іншага боку запахло палёным. Потому что, вот давай разглядать ситуацию. Зараз нават Зеленский говорит, что до конца года Украина мае намер провести форум миру уже з удзелам Российской Федерации. Ёсць заява пра неабходнасць ці замарозкі, ці выхаду з вайны з боку, ну, натуральна, Злучаных Штатаў Амерыкі, з боку Китаю, з боку яшчэ шэрагу краін. У Кіев зачасцілі, ну, патэнцыйныя пасярэднікі, те, хто хоча такім быць, у тым ліку пан Орбан. Гэта азначае, што рана ці позна ёсць верагоднасць, што мірныя перамовы могуць пачацца. Ну, окей, тады зразумелы ўдзельнікі. Ёсць Украіна, ёсць Расія, ёсць знешнія гаранты, гэта ЗША, ёсць Кітай, ёсць, магчыма, Турэччына. Ну и давай глядзець по выніках. Ситуация номер 1. Змяняецца на фронте стан рэчу істотна, и Украина выходит с компромиссом на свой бок. Это означает, что Россия, частка российского грамадства будет успрымаць, что, ну, война не такая паспяховая. Тады варта ўзгадаць, зноў-такі, паколькі ты пачаў з гісторыі, давай узгадаем пачатак беларуска-расійскай інтэграцыі за часоў Лукашэнкі. Гэта калі Россия выскочила як побитый собака с Першай чеченской войны. И потребна была внешнепалітычная компенсация. И тут Александр Григорович со своими вот
тады яшчэ гэта содружество Беларусі России со своими идеями пришлось просто до месяца для Ельцина перед выбором. Ну, кшталту, ладно, в Чечне не атрымалася, вось ёсць Беларусь, з якой мы зараз развіваем. Такая ситуация может повториться. Але Беларусь и так завязла у залежнасці ад России, и адпаведна ситуация может повториться або у больш глубокой интеграции, або у працягу того, что Беларусь и так ідзе трансформация системы улады, что прызвядзе ў тым ліку да змены персоны Александра Лукашенко на якую-нибудь іншую, больш зручную. Для Лукашенко, які любіць уладу, ну гэта праблема, прынамсі праблема. Ось. Ну, калі не сказаць, што страх і спробуючи подражать ему разрушение всех мечт. Ну, як бы там ни было. Вариант другий. Коли доведется потиснуться компромиссами Украины. У таким выпадку, а что Россию будет стрымливать от того, как канчаткова закрыть белорусское питание, причем таким брутальным способом? Ну, то же самое. Хоть так, поверни. Вариант просто заморозки, як ёсць по линии фронта, падрыхтоўкі до наступной войны. Тэарэтычна ёсць шансы, але таксама калі ўжо рыхтавацца да наступнага этапа войны, Россия будзе пытанне, што рабіць з Беларусю. Ёсць вариант, ну, у гісторыі ён вядомы як манёвр Мандергейм. Просто раю паглядзець падзеі ў Фінляндыі 44 году. Ёсць такі вариант, калі можна, скажем так, адпетляць. Гэты вариант магчымы пры умове знешняй падтрымкі. Калі знойдзецца той, хто у тым ліку расійцам своечасова даст па руках. Ёсць вариант просто паспрабаваць спісацца ў схему, але калі моцнай падтрымкі знешняй такой парасоннай бяспекі няма, але ёсць, ну, прынамсі, палітычная падтрымка ад больш моцнай дзяржавы. В дадзеным выпадку для Лукашэнкі край патрэбныя тады не Расія, адпаведна, а той, хто будзе пасярэднікам. Ну, гэта Турэччына, Кітай. Ну, дарэчы, на саміце ШОС і з адным і з другім лідарам Лукашенко перасекаўся. Все цудоўна. Але для Китая, яшчэ раз, Китай напружвае працяглая эскалацыя з краінамі суседзямі. Да і з Украіны таксама. І от з Украіны з аднаго боку ідуць рэзкія заявы, з другого боку адбываецца вызваленне вязняў, якія сядзелі ў беларускіх вязніцах. Так, натуральна, што беларуская прапаганда, она скажа і сказала ўжо для уласнага насельніцтва, што Владимир Владимирович Путин позвонил, и добрый Александр Григорьевич Лукашенко вызвал. В реальности это был реальный обмен, где, в принципе, Беларусь была, ну, скажем так, стороной гэтага обмена, удзельника. И тут ключевое не то, кого и як обменяли, а тут ключевой вот сам прецедент, что, оказывается, тех, кто сидит в белорусской вязнице, кто какой термину присудил белорусский суд, можно менять. Гэта вельмі важная акалічнасць, і на гэта Лукашенко пайшоў. Наступнае гэта тое, што турбуе тых самых палякаў, міграцыйны крызіс, гэтак далей. Тут вельмі моцна адрозненне ад сітуацыі 22-23 гадоў. Ну, нават раней, 21-22 год. На першым этапе гэта мігранты прилеталі непасрэдна ў Беларусь. Ну, ведаем, былі турыстычныя кампаніі, які афармлялі туры, без віз, калі ты залетаеш в аэропорт Мінск-2, все нормально, все працуе. Пасля, калі ты памятаеш сустрэчу Лукашенко і Сі, і конец 23 года, пачатак 24-го, калі на польскай мяжы былі навадні абсолютно без спробы перасекчы мяжу. Ну, унутраныя, тых, хто прилетаў менавіта ў Беларусі, вы скончыліся. Яны паехалі на фінскую мяжу, рэшце рэшт мяжу з Расіяй закрылі. Але недооценили одной штуки. Межа с Россией открытая. И громадяне іншых держав, они спокойно прилетают, приезжают в город-герой Москва, например. Сядают на цягнічок, альбо там на автобусы, на бусики. Кто напал официально, купляющий квиток, кто неофициально, скажем так, перевозчиками, приезжает на территорию Беларуси. А сказать своему союзнику, от якого ты залежишь, что, хлопцы, ну что ж вы робите, это страшно. Адпаведна, з'яўляецца ідэя вот такой вот хітрасці, не ведаю, 3-гадового дзіцёнка, які спрабуе надурыць бацькоў і думае, што ніхто не заўважыць. Давайте мы зараз всех хутенька выпустим за мяжу па-хуткаму, і все будзе цудоўна, новых не пусцім. Ну, все б добра, але
у міжнароднай палітыкі вот логіка трох гатовых дзяцей на ну так не заўсёды спрацоўвае, калі вельмі мякка сказаць. Вось, ну, паколькі не спрацоўвае, ну, дарвались. А далей ёсць сігнал, калі Дуда паехаў в Кітай, гэта просто пагроза ўжо менавіта кітайскаму транзіту. І тут інтарэсы Китая, Нямецчыны, Францыі і да і той же самой Польшы. І ёсць заява таго ж самого кітайскага МЗС, якую у Менску паспрабавалі, ну, скажем так, да белцы паспрабавалі не заўважыць моцна. Хаця фактычна гэта наўпрост зварот да абодвух бакоў, што хлопцы хопіць маецца дух. Адпаведна, ситуация наступная. Тебе патрэбна выходзіць вось гэты спіраль эскалацыі, табе трэба нейкім чынам навязваць сувязь. З прадстаўнікамі сілавікоў, як ядром, якое курыруе знешнюю палітыку, ну гэта цяжка зарабіць, таму што ў часткі сілавікоў ёсць вельмі ярка выражаная звіліна, але она такая кругавая фуражка, скажем так, выціснутая. Адпаведна, трэба тых, хто хоць крышку разумеецца, пра што ідзецца. Ёсць змены Міністэрства замежных спраў, прычым стары міністр, ён не горшы, просто мала ініцыятыўны, ён перапалоханы. Рэжанкоў больш актыўны, прычым больш актыўна на ўсходнім накірунку. Петкевіч, ну, тут варта ўзгадаць, што нягледзячы на всю сваю антызаходнюю рыторыку, перад 10-м годам, ну, калі было пацяпленне першае з Злучанымі Штатамі Амерыкі, менавіта яна была перамоўнікам. Ну, плюс за кошт таго, што она з мужам жыла ў Нью-Йорку, ну, як бы там не было, ты тусуешься. Гэта тусоўка, гэта пэўныя прыватныя кантакты, каму можна патэлефанаваць, да каго можна звярнуцца. Нават калі ты прадстаўнік таксічна для мясцовага эстаблішменту краіны. Все адно гэта кантакты ёсць. Раз. І патрэбны нейкі сігнал, што мы готовы мяняцца на заходнім накірунку. На заходнім накірунку такім сігналам можа быць толькі адзін ключавы, гэта гаварылі пра палітычных вязняў. Гэта значыць, што без папярэдніх умоў, без папярэдняга гандлю пэўную колькасць трэба выпусціць. Няхай невялікую. Таму што гэта яшчэ не гандаль палітвязнямі, гэта проста запрашэнне да гандалю. Ну, адпаведна, мы ведаем, што выпускаюцца. Палякі спрабуюць, бачачы гэта, крышачку закусіць у дзела і ўвайсці на перамоўны працэс з больш моцнымі пазіцыямі, гэта у тым ліку закрыццё памежных пераходаў для грузового транспорта, што, в прынцыпе, не пагражае кітайскім інтарэсам, потому што толькі абсалютны ёлупень будзе з Китая ў Польшу, напрыклад, у Нямецчыну везці фуры нейкі тавар. Калі ёсць чыгунка, ёсць марскі шлях. Таму гэта якраз таки б'е па беларуска-польскім гандлі, прычым б'е на пэўны час, таму што такая штука, як складскія запасы, ёсць ва ўсіх. То бишь, умоўна кажучы, Беларусь без імпарта з тэрыторыі Польшы і з краіну ЕС, то, што везлось фурамі, можа перажыць, умоўна гаворачы, тыдні два, а Польша тое ж. Таму гэта не страшна, гэта менавіта папалохаць. З'яўляецца такі варыянт, і ідуць заявы пра закрыццё, магчыма закрыццё чыгункі і чыгуначных пераходаў, а гэта ўжо апеляцыя да Нямецчыны і Кітая. Ну, адпаведна, ціск на Лукашэнка. Таму, ну, вот зараз, наколькі я разумею, спачатку хутчэй працуюць вельмі моцна, таму што для Лукашэнкі ідэальны варыянт, паколькі гэта знакавая фігура для Польшы, каб той напісаў прашэнне памяти. Але характар гэтага чалавека такі, што наўрад ці ён сам будзе гэта пісаць, ну, калі ўжо не будзе зусім цяжкая сітуацыя. Таму тут ну, што называецца, сутыкнулись два характары. Але сігнал у Китаі быў пасланы, што мы гатовыя штосьці рабіць, сігнал з Китая быў, ну, скажем так, таксама узаемны пасланы, таму што, ну, калі праз тыдзень пасля прызначэння новапрызначаны міністр замежных спраў Рэспублікі Беларусь леціць у Кітаю і мае дастаткова працяглую сустрэчу са сваім калегай з кітайскім МЗС, ну, прашу прабачэння, гэта краіна ўсё ж такі рознага маштабу. Таму тут хутчэй такая пратакольная сустрэча, гэта паказальна лёгкі, дакладней, без пытання ўжо выключна фармальны прыём Шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва. Гэта візіт ну, не камісіі, дэлегацыі па падрыхтоўцы кадраў народна-вызвольнай арміі Китая, дзе ідзе размова пра падрыхтоўку афіцэраў, што таксама вельмі цікавая рэч, таму што фармальна гэта ўжо можна рабіць, бо у межах ШОС
якраз таки на двухбаковых контрактах. Вот дасюль у Беларусі была магчымасць рыхтаваць афіцеру толькі ў сябе і ў Расійскай Федэрацыі. Зараз атрымуецца інша. Ну, з пункту гледжання просто дамова гэта будзе быццам бы двухбаковы, што пэўная колькасць кітайцаў паедзе сюды, пэўная колькасць беларусаў паедзе туды. Ну, в прынцыпе, з пункту гледжання беларускіх інтарэсаў тут ключавым якраз такіх колькі людзей паедзе туды. Ну і вось гэтае вучэнне на мяжы, тут пытанне зноў-такі не ў тым, што прылецела адна рота, нават крышку меней. Пытанне, што гэта двухбаковае вучэнне з КНР, першае. Для КНР гэта палітычна важна і выгадна, паколькі тут якраз таки не беларускі трэк гуляе. Тут гуляе трэк адносінаў са Злучанымі Штатамі Амерыкі і дэманстрацыі, дзе ты прысутнічаеш ужо ў свеце, і наяўнасць нават маленькіх, але вайсковых манеўраў з Рэспублікай Беларусь в Европе, як бы там ни было, Беларусь это европейская краіна, ну гэта таксама паказчык того, што Кітай можа дасягнуцца і сюды. Таму тут якраз таки не столькі і не толькі Лукашенко, колькі агульнапалітычны трэк КНР. Я хотел бы просто удакладніць наконт вызвалення палітвязняў. Лукашенко напярэдадні праанансаваў гэтае вызваленне, але так казаў пра там цяжка хворых і гэтак далей, там сталага ўзросту, але наколькі мы, правда, до гэтага часу у публічную сферу не трапілі поўны спіс дакладных імёнаў, хто выйшаў на волю, але з тых нават каго мы там ведаем альбо даходзяць інфармацыя не публічная, гэта не цяжка хворыя людзі, апроч Рыгора Костусева, а пераважнай большасці людзі, якім заставалася не вельмі доўга да заканчэння тэрміна. То есть гэта вот таксама такія хітрыкі лукашэнкаўскія і сістэмы. Ты вызваляешь без всяких абавязкаў, альбо без гранты, да? Як бы цынічна гэта не гучала, але Лукашенко вот паводле папярэдняй гісторыі адносінаў з краінамі Захада ён успрымае палітычных вязняў Беларусі як ресурс. Гэта вот такі гандаль галовамі. Ты садзіш якого-нибудь палітычнага актывіста, пасля вытрымаеш паузу, пачынаеш гандлявацца. Што мне будзе за то, што я яго адпушчу? Адпаведна, ты атрымаеш нейкія плюшкі, выпускаеш гэтага чалавека, але пры гэтым у тебя палітычны актывісты ёсць, не заўсёды можаш пасадзіць новых. Ну, такі себе цынічны гандаль галавамі, зноў-такі логіка трохгадовага дзіцёнка. Але яна ёсць. І, окей, калі падыходзіць з пункту гледжання гэтай логікі, у тебе ёсць пэўны ресурс для гандлю. Частка з гэтага ресурса, прашу прабачэння у сваякоў палізняволеных, але просто спрабую менавіта цынічна разважаць якраз такі стаўчы на той бок ментальна. Ну, у тебя есть гэты ресурс. Частка гэтай ресурса, она и так выйдзе на волю. Ну, таму, што ты прысудзіў пэўныя тэрміны зняволення. Істота павялічваць альбо масава закрываць нанова, там, выкарыстоўваць хітрыкі крымінальна-працэсуальнага кодекса там яшчэ на год за непадпарадкаванне, калі у тебе ёсць агульнае заданне змягчыць рыторыку, ну, неяк так не выпадае. Адпаведна, у участкі з гэтых людзей яшчэ раз праз 5-6 месяцаў, некаторых праз 3 сыходзіць тэрмін зняволення. Ну, лагічна, мы адпускаем іх крышку раней і паказваем, што вот, бачыце, гэта знак добрай волі. Давайте, маўляў, гандлявацца. І якога развіцця падзеяў можна чакаць пры тым, што Захад ужо колькі часу катэгарычна настойвае на тым, што толькі вызваленне ўсіх палітвязняў? Ну, давай так, толькі вызваленне ёсць такая рэч палітычная рыторыка. Ад гэтай палітычнай рыторыкі краіны Еўрапейскага Союза, Злучаныя Штаты Амерыкі адмаўляцца не будуць. Але пры гэтым ёсць пазіцыя Орбана, ёсць пазіцыя аўстрыйскага кіраўніцтва, ёсць пазіцыі некаторых іншых дзяржаў, якія пачынаюць размаўляць пра тое, што Лукашенко трэба гаварыць. Пачынаць. Не азначае аслабляць санкцыі і так далей. І ёсць разуменне на дадзены момант крызіса у палітыцы падтрымцы вот новай хвалі дэмакратычнай апазіцыі. Таму што она аказалась выціснутая, она аказалась выціснутай і у тым ліку на дыяспору з рэзкім змяншэннем уплыву ўнутры Беларусі. То бишь, што рабіць? Фактор вайны, фактор Кітаю, давайте паспрабуем паразмаўляць.
гэтая логіка таксама ёсць, і на жаль яна вот з кожным месяцам на все больш і больш. Лукашенко явно разлічвае на гэту логіку. Тым болей калі не цяпер, то 25 годзе можна намаляваць новыя выбары, іх натуральна скажуць, што яны не дэмакратычна, але яны пройдуць хутчэй без шлейфа пратэсту. Адпаведна, для часткі заходняга эстаблішмента гэта будзе значна прасцей. Ну окей. Новая кампанія прайшла не дэмакратычна, але ніхто не пратэставаў. Таму можа быць і такі варыянт, можа быць раней, таму што па ідэі калісьці ў логіцы мірнага пагаднення між Расіяй і Украінай альбо замарозкі канфлікта, то працэс у Беларусі мусіць пачацца крышку раней. Я вярнуся вот акурат таки да твайго артыкула і таксама працытую, што пытанне в электаральнай кампаніі 25 года яна павінна завершыць першы этап трансфармацыі палітычнай сістэмы па спрошчаным іранскім прыкладзе. Што гэта, да чаго набліжаемся? Ну, я про гэта пісаў еще напрыканцы 20-го года, калі з'явілись першыя намёткі па Конституцыю. Что такое иранская система? Ну, вот в Иране были президентские выборы. Было некалькі кандидатов, был реальный подлік голосов. Была позиция, якая казала, что мы не пойдем на гэтыя выборы. Просто есть парламент, есть урад, якія адказваюць за тактычны характер палітыкі Ирана. Есть так званая Рада старейшин. Это рада с исламским богословом, потому что это Исламская республика Иран, якая выбирает галоўнага кіраўніка. Ну, как у нас журналисты позвычно называют аятоллой, хотя аятолла это просто статус навукоўца рэлігійных. Ну, але давайте аятолла, окей, яны выбираюць аятоллу, які фактычна вызначае межы і рамкі знешняй і ўнутранай палітыкі ўсёй дзяржавы. І ён плюс рада старэйшын. Теперь глядим ситуацию у Беларуси. Формально, у нас досить давно, некалькі год тому, пачалі говорить про запуск партийной системы. Ну, правда, это, на первом этапе это вылилось у знішчэння большасці апозіцыйных партий, что, в принципе, логично в умовах палітычнага кризису. Але пасля трэба ствараць, хотя б як у России з тымі ж самымі новымі людзьмі Нечаева, такую псевдоапозицию, альбо партыйныя рухі, якія будуць апеляваць на розныя групы насельніцтва. Болей, што беларускае грамадства сегментаванае. Тут дастаткова паглядзець, у вас в эфире, я думаю, быў і Баканов, і іншыя даследнікі, якія пра гэта казалі. Якраз такі тэарэтычна кожна з гэтых групаў она мусіць мець палітычнае прадстаўніцтва, будзе палітычную руку ці партыю. Натуральна, апозіцыйныя сілы ідэалагічна запускаць унутраны працэс ніхто не будзе. Вот такі псевдоапозіцыйнасць паствараць можна. Іншая справа, што Лукашенко зараз гэта баіцца, панічна баіцца. Але рана ці позна гэта будзе рабіцца. Адпаведна, паступовае пераразмеркаванне паўнамоцтваў і вывод часткі прэзідэнцкіх паўнамоцтваў якраз такі на надпарламенtsкі і надпрэзідэнцкі ўрад. Вось гэта ў Іране гэта рада старэйшын. В Беларусі гэта не всебеларускі народны сход. Это прэзідыум всебеларускага народнага сходу. Потому что тут таксама хитро придумано, что всебеларускі народны сход это способ легитимации. Ты загнал кучу людей, функции якіх взять папочку, взять подаруночек, поднять руку, ну и там засветиться на телевизии, сказать, как мы любим президента. Але стала дзеючым это прэзідыум всебеларускага народнага сходу. Стала дзеючым. Вось она рада старэйшын. Формалізаваная. І у гэтай радзе старэйшын, у гэтым прэзідыуме ёсць старшыня прэзідыуму. І адпаведна, вось гэта і ёсць зменай сістэмы беларускай улады. На таком этапе, калі Лукашенко і там, то гэта персаналізацыя поўная. Далей гэта спроба на будучыню, альбо здаровечка будзе не то, альбо бліжэйшае атачэнне скажа сыходзіць, альбо китайский, альбо российский товарищ, может быть, все что заўгодна. Тады сыходзіць на падрыхтаваную пазіцыю і уяўленне тых, хто гэта пісаў, гэта маляваў, гэта выглядае так, што быццам бы парушыць гэта немагчыма.
Потому что Центр выборкам зацвярджае Всебеларускі народны сход, Конституционный суд Всебеларускі народны сход и так далее. Хотя, когда я читал это законодательство, ну, збираўся ли зараз часу не было нават на свой YouTube, все ж таки думаю, что здыму ролик, як пашыць яго ў дурня, потому что хакаецца гэта сістэма за паўгады элементар. Ну, але, окей, таварышы отачэння Александр Григорьевич Лукашенко свята верыць, што гэта як бетонны бункер из гэтай сістэмы нічога не будзе, ну няхай пакуль верыць. Калі вярнуцца да вось усіх пералічаных табой ужо кітайскіх ініцыятыў на беларускім накірунку, а гэта і прыняццё у ШОС, шанхайскую арганізацыю супрацоўніцтва, і кітайскія беларуска-кітайскія вучэнні і гэтак далей, то потым ты, пералічыўшы ўсе гэтыя кітайска-беларускія накірункі, робіш высновы. У Беларусі магчымыя дастаткова нетыповыя для перыяда пасля 20-го года падзеі і працэсы. Гэта вось звязана вось менавіта ў гэтым перабудовай па іранскім прыкладзе ці чагосьці іншага чакаць? Ну, па-першае, гэта новая палітычная сістэма, адпаведна новая логіка прыняцця рашэння. Хаця гэта праявіцца, вот менавіта асаблівасць новай палітычнай сістэмы, яны праявяцца пасля 25-го года. Але да 25-го года яшчэ раз трэба з аднаго боку самому Лукашенко не за патрыятызм, а просто каб усидзець, каб застацца жывым, рэшце рэшт. Трэба знайсці балансір ад Расіі хоць нейкі. А балансір ад Расіі знаходзіцца пры ўмове выхада аж зусім рэзкай пікіроўкі з суседзямі. І адпаведна ідуць кадравыя змены, ёсць спроба працаваць і на ўсходнім накірунку, падаваць сігналы на захад, і далей будзе весялей. Потому что з аднаго боку тут вот як у покасці хочется і колецца. Вот, потому что і хочется хутка замірыцца з заходнімі суседзямі, але з іншага боку ёсць іх патрабаванне раз, і ёсць інтарэсы Расійскай Федэрацыі, якая ў патрэбны момант будзе рабіць якую-нибудь дэманстрацыю, якая паставіць пад вялікае пытанне суб'ектнасць Лукашэнкі як кіраўніка пэўнай тэрыторыі. Што было ўжо не раз. Тому што давай узгадаем абмеркаванне той же самой зернового пагаднення першага. Это жнівень 22-го года, калі гаварылі, может быть, чыгунка вазіць украінскай зерні. Калі Беларусь актыўна праз ААН спрабавала ўлезці, што мы гарантуем транзіт. Ну, як быццам бы суб'ектнасць. Ну, тады пасля доўгага перапынку на тэрыторыю Беларусі залетаюць две тушкі расійскія, пускаюць ракеты па Ўкраіне, робяць гэта паказальна, дэманстратыўна, разварочваецца. Наши сістэмы супрацьпавітрэннай абароны, каб хоць нейкім чынам замаўчаць, ну тут розуму хапіла, там яшчэ дадаткова, ну плюс расійцы сліваюць, гэта пацвярджаюць з перамовы, штосьці кшталту там отработали браці малацы. Пасля гэтага ніхто сур'ёзна ініцыятыву Лукашенко, што давай мы гарантуем бяспеку там украінскаму зерніку будзе ісці ў Літву, ну спрымаць не можа, потому што хто ты такі? Там, калі на тэрыторыю твой дзяржавы спакойна залетае самалёт трэцяй дзяржавы, няхай саюзніцкай, праводзіць баявыя пускі по твоему суседу, разварочыцца і улетае. При тым, што ў твоей канстытуцыі 18 пункце в новой ёсць словы, што выключаецца агрэсія з тэрыторыі Беларусі на 2003 краін. Пуск баявых ракет, а што гэта калі не агрэсія? Гэта не кветачкі падарылі. І тое ж саме паўтарылася праз 1,5 месяцы, калі зноў-такі па той же самой зерновой ініцыятыве, але калі ініцыятыва пайшла з боку Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. І калі туды паехала дэлегацыя беларускага МЗС, калі Алейнік паспробаваў пакалесіць па Еўропе, ну, в Москве вырашылі, што давайте паўтарым. Зноў пуск, і зноў, скажем так, вялікі облом, потому что, ну окей, вы можете 1000 разоў прыязджаць, 1000 разоў даваць нейкія гаранты, але яшчэ раз, калі вы не кантралюеце нават уласную паветраную прастору, не то, што там з пункту гледжання нейкіх парушальнікаў, ці давай узгадаем гісторыю паветраных шароў і мядзведзікаў, вы не кантралюеце залёт тушак, якія пускаюць ракеты. Пра што тады з вами гаварыць? І вот такія, ну, скажем так, хатнія нарыхтоўкі Расійскай Федэрацыі далей яны будуць цалкам верагоднымі. Но зараз ідзе такая хатняя нарыхтоўка з мігрантамі. Выйсце толькі адно, гэта паказова іх спрабаваць лавіць пад Менскам і дэпартаваць на тэрыторыю Расіі.
Но два выпадки такія былі, пра што ўжо Белта і хтось там сілавікоў ўжо адсправаздачыліся, але пытанне, што гэта толькі два выпадкі. Ну так вось і тут тады атрымліваецца цікавая сітуацыя. Кітай как бы хоча, каб сітуацыя на беларуска-польскай мяжы стала больш-менш такой спрыяльнай і спакойнай. Лукашенко, можа быць, і хоча дагадзіць Кітаю, спрабуе нешта зрабіць, але адзін фактор мігрантамі ён асабліва не кіруе, кіруюць ім з Расіі, імі і закідваюць і прывозяць. З другога боку, патрабаванне Польшы, як ты слушна заўважыў, гэта найперш вызваленне Анджэя Пачобута. Пачобут на волю не выйшаў, пісаць прашэнне аб памілаванні адмаўляецца. І што робяць палякі? Сёння была апублікаваная вынікі апытання, якое праводзілася па замове выдання Жэч Паспаліта, і паводле гэтага апытання 71, амаль 72% апытаных палякаў згодныя з закрыццём чыгуначных пераходаў. То есть гэта ідзе накрутка такая, і гэта падняццё ставак з боку Польшы. Таму што калі адзін бок думае, як увайсці у перамоўны, ну не то што перамоўны працэс, нейкія кансультацыі пра зменшэнне ўзроўня эскалацыі, ты можаш крышку падняць ставкі, альбо каб гэты працэс ішоў крышку хутчэй, альбо каб у цябе былі больш моцныя стартавыя магчымасці. Таму што так, ну і плюс згуляць на свой электарат, дарэчы. Што таксама вельмі важна. Таму вот такая жорсткая рыторыка, прычым, магчыма, з абодвух бакоў, яна будзе працягвацца яшчэ прынамсі месяца 2-3. Зрэшты, і Кітай, яму не трэба, ён не спяшаецца, каб гэты працэс скончыўся сёння. Так же сама з умовамі па шосу былі паставлены нейкія часовыя рамкі, там што некалькі месяцаў, што да года. Узгадаем мінулы год, калі быў саміт з пояса пуці кітайскай ініцыятывы, але на той момант Беларусь не зрабіла хатняга задання. І дэманстратыўна з Кітая рэкамендавалі нікому з Беларусі туды не ехаць. І та ж сама Белта на захлёб гаварыла, якая класна расійская дэлегацыя, хаця з беларуска там не было нават намесніка міністра ўзроўню. Таму што гэта быў проста выхаваўчы працэс. Адпаведна, зараз паставлены пэўныя, наколькі я разумею, часовыя рамкі і пэўны аб'ём работы, які мае быць зроблены. Все. Але гэта не азначае, што тут і цяпер умоўна кажучы на сёння альбо на учора. Гэта пакідае ўсім бакам магчымасць гуляцца, таму што для палякаў гэта сітуацыя таксама не зусім добрая, таму што хочу нагадаць, паглядзіце, калі ласка, аб'ёмы знешняга гандлю па краінах, у тым ліку з Кітаем еўрапейскіх, таму што Польша і Беларусь ляжаць на адным з ключавых накірункаў, гэта Францыя, Нямецчына, Польша, ну далей на Кітай. Як марскі, так і сухапутны. І адпаведна зрушыць на гэтым маршруце лагістычны ланцужок, гэта для Польшы, гэта у тым ліку і псаваць адносіны не толькі з Кітаем, але і з партнерамі па Еўрапейскім Саюзе. Ісці далей у бок эскалацыі для Беларусі, гэта натуральна, што пагаршаць адносіны з Еўрапейскім Саюзам, але не атрымаць дапамогі ад Кітаю. Гэта ўжо з пункту гледжання Лукашэнкі. Для яго гэта таксама кепска скончыцца. Таму гуляцца пэўны кароткі час, там нават гаворачы пра перакрыццё дэманстратыўна, перакрываючы на тыдзень, не могуць. Гэта не праблема. Пытанне проста, наколькі доўга гэта будзе, і вот тут якраз такі мы имеем просто паскорэнне працэсаў і перад зменай фармата узаемных адносін, перад нейкай размовай. Ну, хоць часцей гэта будзе размова пра варыянты суіснавання. Зразумела, што Лукашенко хоча схавацца пад кітайскім парасонам ад нейкіх праблемаў і вот, як ты кажаш, выскачыць, аслабіць гэтую как бы увагу ці высілкі Крымля, каб яго ўтрымліваць каля сябе. Расія як будзе на гэта рэагаваць? Яна будзе спакойна глядзець? Ну, так Расія гэта не падабаецца, такая она рэагуе, мы ж ужо гаварылі куткі пра мігрантаў.
Не было бы гэтых мігрантаў, ну, адскочили бы вот за апошнія некалькі месяцаў, потому что свои ж скончились. Боже мой, на польскай межы нікога не было. Таму Россия натуральна не будет, яна будзе афіцыйна гаварыць, што мы за то, каб Беларусь сябравала з усіма суседзямі, але вот такія, кажучы груба, некія падлянкі она будзе регулярно падкідваць. Ну, гэта танна каштуе, гэта недорага, але гэта эфектыўна. Коротко, я разумею, что часу у тебе не шмат, але некалькі тэмаў засталося. Все ж таки, вяртаючыся да вызвалення палітвязняў і такі намёк захаду на жаданне ці гатоўнасці распачаць нейкія перамовы на гэтую тэму. Захад, наколькі чакаць, што ён актыўна падключыцца і пачнуцца нейкія размовы і спробы перагарнуць старонку? Спробы перагарнуць старонку, новый формат, гэта пасля 25, пасля прэзідэнцкіх. Размовы на моманце пачатку кансультацый па заканчэнню вайны в Украіне. Калі казаць пра палітычных зняволеных, да гэтага часу можа быць максімум яшчэ адзін сігнал з Менску. Ну, зноў-такі тут пытанне у тым, што ў галаве у тых людзей, які сёння пры ўладзе Беларусі. Яны не будуць просто так у аднабаковым парадку выпускаць усіх, калі можна пагандлявацца, на жаль. Вось, таму бліжэйшыя некалькі месяцаў гэта хутчэй такая прыстрэлка без новых такіх моцных сігналаў. Максімум яшчэ там якая-небудзь адна група. Ну, калі з Польшай, то гаворка ідзе пра пачобы, там магчыма яшчэ кагосьці, хто цікавы палітыка. Пасля гэтага, паралельна з гэтым, так будуць кансультацыі не публічна, першую чаргу, на ўзроўні там розных пасланнікаў ад МЗС альбо ад адміністрацыі прэзідэнта паглядзім. Такія таварышы ўжо ездзілі 4 месяцы таму па Еўропе, калі селі. Ну, зараз будзе новая камандзіроўка. Да беларуска-украінскіх адносінаў мы ўзгадывалі вось гэтую і рыторыку ваінственную як Лукашэнкі, так і чыноўнікаў ад міністэрства абароны і прапагандыстаў і паланезы, якія там каля мяжы гойсалі і іншае ўсё. Мне не адзін раз ужо казалі вот спікеры з Украіны, што яны прызвычаіліся і не звяртаюць асабліва ўвагі на што там пляву Лукашэнкі. Але ўсё ж таки, наколькі вось гэта узмацненне нейкіх заяваў, пагрозаў, якія былі цягам апошняга месяца паўтары, яно сур'ёзна, несур'ёзна ўспрымалася ва ўкраіне? Яно практычна незаўважна. Таму што пытанне такое, што на ўзроўні часткі спецслужбаў кантакты, наколькі разумею, ёсць. І з Украінай, як і раней в томіку эфірах Еўрарады казаў, ёсць адзін вельмі просты сігнал, які сваімі словамі падобны на то, што вісіць на слупах. Не залазь, заб'е. І гэта рэгулярна паўтараецца. Не лезь, будзе балюча. Тым больш, што ёсць дэманстрацыя, куды зараз далетаюць дроны, і ўсё гэта, просто гэта лагічна. Для свайго насельніцтва Лукашенка мусіць паказаць, асабліва перад парадам 3 ліпеня, паказаць, якая наша армія моцная, тому што ён на гэтым гуляе, на гэтай рыторыцы. Але пры гэтым, калі казаць нюансы, то я б звярнуў увагу яшчэ на што. Ну, давай узгадаем, як Лукашенко называў Зеленскага ў 22-23 годзе. А вот цяпер я раю паглядзі з канца лістапада альбо са снежня 23 года па сённяшні дзень. Зеленскі раптам стаў зноў Владимиром Александровичем. Ни Володей, ни Вовой, ни цензурными, скажем так, эпитетами, які Лукашенко нагорожив, а Владимир Александрович. Так, есть злобный заход, який керує Україною, але есть Владимир Александрович. Вот улічваючи, что Лукашенко меряє політику персонально, або персоналістка, то супраць яго, но гэта таксама цікавая змена. Дарэчы, пра змену рыторыкі, але ўжо з боку Владимира Александровича, які раней не асабліва ўзгадываў Беларусь, дэмакратычныя сілы, будучыню там нейкіх адносінаў з дэмакратычнымі сіламі, а цягам апошняга месяцу разы 2, по-моему, ўзгадаў пра будучыню Беларусі у Еўропе, пра дэмсілы і гэтак далей. Я ўжо не кажу пра Падаляка, які таксама нечакана вот з гэтай нагоды ўзгадываў. Што змянілася?
Нічога не змянілось, просто пытанне такое, што калі блізка ці замарозка ці штось такое, то ж самае пытанне, якое стаіць перад еўрапейскімі лідарамі, то ж самае пытанне стаіць перад украінскімі палітычнымі лідарамі. А што рабіць з Беларусю? Таму што яшчэ раз старыя алгарытмы падтрымкі выключна новых групаў беларускай апазіцыі, якія ўзніклі пасля 20-го года, яны паказалі, што мы неэфектыўны. Адзінага бачання, якое мусіць быць украінская палітыка стану на сёння, таксама няма. Бачанне таго, што на беларускім накірунку трэба выступаць больш не скаардынавана або блізка пазіцыі са сваімі партнерамі, прынамсі, з Еўрапейскага Саюза ёсць. І таму зараз так, зараз просто перыяд фармавання контураў падыходу да беларускай палітыкі. Прычым гэта, наколькі разумею, зараз ёсць прынамсі 4, тое, што бачна па ключавых там тэзах, па ключавых падыходах, прынамсі 4 такіх трека, як працаваць на беларускім накірунку. Ні адзін з іх не прадугледжвае безумоўную стаўку на нейкую існуючую групу фармалізаваную як лідараў там беларускай пазіцыі. Фармату супрацоўніцтва ў тым ці іншым варыянце ёсць. Фармату, што мы ставім на кагосьці аднаго і з ім бегаем як спісаная торба, не. Напрыклад, для Украіны в прыярытэце те ж самыя беларускія ваяры, што ваююць у выпадку, калі працэс стварэння менавіта палітычнага суб'екта з іх альбо з групы, якія вакол іх, завяршыцца, тады гэта адзін з тых партнераў, з кім яны будуць працаваць у любым выпадку, тому што гэта людзі абаранялі Украіну. Але пры гэтым яшчэ раз не выключна з гэтымі все ідуць по баку няма. З Ціханаўскай, тут тым болей няма. З Каардынацыйнай рады тым болей. Тут яшчэ просто ідзе пошук варыянта, якім чынам можна все гэты пералічныя фарматы нейкім чынам між сабою не то што синхронізаваць, але прынамсі зблізіць якраз такі з прыцэлам або праз прызму украінскай палітыкі. Да, дарэчы, вось наш эксперт нават адмысловыя матэрыялы рыхтаваў на гэтую тэму. Як там правільна называлася, што рабіць Беларусю, разабрацца ў беларусах, як не выглядаць безглузда і гэтак далей. То есть шмат ёсць напрацовак экспертных, наколькі ўсё ж таки Кіеў прыслухаецца да меркаванняў наших экспертаў, тут уже не нам судзіць. Але Ігор, хацеў яшчэ удакладніць такі момант. Вось ты кажаш про тое, что не хочуць і правильно робіць Украіна, можа быть, каб не эскалировать ситуацию на беларуска-украинской мяжы, каб не дай бог ўсё ж таки нешта не стрельнуло, не пайшлі войскі. Але у той же час мы бачым шмат інфармацыі, колькі прадпрыемстваў беларускіх працуе на расійскую ваеншчыну. Фактычна і нават Лукашенко дэманстратыўна ездзіў на нейкія там прадпрыемствы колькі тыдняў таму, дзе там показывалі што вырабляецца і гэтак далей. Гэта наколькі гэта крытычна для Украіны, вось што беларускае прадпрыемства, вытворчасць, я не кажу эканоміка, але вытворчасць масава так пераходзіць на працу на расійскі ВПК. Ці не прывядзе гэта да рашэння, што ўсё ж таки можа быць нейкі там завод, які занадта шмат рамантуе тэхнікі расійскай ці пастаўляе небяспечную тэхніку, можа апынуцца пад ударам тых дронаў, якія дэманстратыўна вельмі далёка ўжо залятаюць. Тут пытанне зноткі ў логіцы не залазь заб'ем. Да таго моманту, покуль з Беларусі няма яўных правакацый, у адказ нічога не леціць. Гэта вельмі простая логіка, якая разумна зразумела якраз такі з беларускім бокам працуюць у логіка того ж самого 3-гадового дзіцёнка, ту логіку, про якую мы згадвалі. Несу пальцы в розетку, будзе больш. Все. З пункту гледжання завода ўсяго іншага, так, натуральна, гэта адсочваецца. З пункту гледжання умоўна чырвоных ліній, тут пытанне ў тым, што большасць беларускіх прадпрыемстваў, па-першае, так те ж сама кольца для градаў і так далей, гэта звычайна металапрацоўка. Фіналізаваных узораў узбраення, апроч танкаў прыцэлаў, гэта нават не сасна, гэта ПТ-1, там штосьці у там нейка такое ж савецкага часу. Гэта ідзеля, гэта ж называецца не страшна. Пытанне новых напрацовак
тэхналагічных, якія ёсць, тут так, тут адсочваецца вельмі рэўнасна, ці гэта з'явілася ў расійцаў. Прычым не толькі украінцы, таму што адно з вельмі цікавых прабыванняў для Беларусі гэта ў тым ліку згаданы Кітай, таму што паланез гэта кітайскі тэхналогіі. Расія, магчыма, хацела падтрымаць штосьці кшталту паланез. Па меткасці, па дальнасці, ну, той ж самы Хаймарс, толькі крышку лепшы. Але з Пекіна пакуль што ёсць не. Таму паланез ёсць в Азербайджане, паланез, калі не памыляюсь, ужо ў Узбекістане, альбо будзе вось-вось. Ён ёсць, калі не памыляюсь, у Егіпце. Але яго няма ў Расіі. Той ж самы пачаткі сродкаў рэба і так далее. Таму для Украіны ключавое якраз такі перадача тэхналогій. Таму што расійскі ВПК мае тэхналагічны блок. Калі пачнецца масавая перадача тэхналогій, тады будзе размяркоўвацца, што называецца, што з гэтым рабіць. Ну і на завяршэнне наша любімае пытанне. Колькі гадоў таму ты зрабіў прагноз, што вось гэты электаральны цыкл будзе апошні. Так, это апошні поўны электаральны цыкл. Паўтарю слова. Поўны электаральны цыкл, гэта азначае ад выбараў да выбараў. Я гэта зрабіў 8 жніўня 2020 года за дзень да дня галасавання. Гэты прагноз у меня вісіць на ютубе. Я перакананы, што так яно і ёсць. Гэта азначае, што у 2025 годзе Александр Григорьевич Лукашенко можа пайсці на выбары. Ён можа намаляваць себе 99,9% галасоў, якія за яго аддадзены. Дасядзець, каб другі цыкл атрымаўся поўным, завяршыць яго поўным у выглядзе поўнага электаральнага цыклу, для яго будзе, як бы так сказаць, блізка да фантастычнага. Ну, але размова ж не ідзе пра поўнае ухіленне ад улады. То есть ён можа сысці з пасады прэзідэнта, але стаць вось аяталой. Я яшчэ раз паўторю, што для яго такая, я ў такім фармаце, таму што Канстытуцыя, першы варыянт быў гатовы яшчэ ў 19 годзе, калі частка летачоў забылася. Пытанне проста ў трусасці Лукашенка, таму што ён забаяўся ў 19 годзе правесці прэзідэнцкі выбар, а не парламенцкі. Каб ён у 19 пайшоў на прэзідэнцкі, на фоне зноў-такі тады і пікіровак з Расіі і так далей, то ў 20 годзе ён быў бы першым дыктатарам, які адмаўляецца ад часткі сваіх паўнамоцтваў. Не паспелі паарганізаваць. Таму тут пытанне такое, што трансфармуецца сістэма. Александр Лукашенко на месцы прэзідэнта ў новай сістэме са старым функцыяналам, са старымі звычкамі, нават напісана ім, уявіць праз пэўны час будзе цяжка. І гэта плюс яшчэ дэградацыя ягонай вертыкалі кіравання якаснай, гэта плюс яшчэ фактор 20-го года, калі ў палітыку прыйшлі тыя сацыяльныя групы, якія раней былі апалітычнымі, што яшчэ больш прыскорвае працэсы. Гэта фактор эканамічнага ціску, гэта фактор унутранага эканамічнага ціску на змену сітуацыі, гэта фактор знешнепалітычнага ціску. Гэта фактор вайны, якога раней не было. Так, вайна она зацэментавала Лукашенко на 2,5 гады, таму што падчас вайны нават частка беларускага грамадства, якая не падтрымлівае Лукашенко, і сацыялогія гэта паказвае, нейкім чынам змірылась, абы тут у нас не стралялі, хай лепей будзе гэта. Таму так, для яго асабіста вайна падаравала 2,5 гады. Лішні. Але нават 2,5 гады, нават калі іх дадаць гэта 25-го года, гэта не 5. Таму я перакананы, што так, гэта ягоны апошні поўны электаральны тэрмін. До 25-го года дасядзіць без праблем. У 25-м годзе можа перабрацца. Дасядзець до 30-го, тут у него будуць праблемы. Трэба нам улічваць вось гэтую яго, як я там сказаў, стомленасць ліпеньскую і праблемы са здароўем, на якія намікае дождь, ці ўсё ж такі не? І гэта таксама, я б сказаў, што гэта не ключавое. Стомленасць з'яўляецца іншым. Стомленасць з'яўляецца, што ты ўжо не ў тым узросце, каб нармальна рэагаваць на знешнія выклікі, а прылетае это без усіх бакоў. І хочется просто, што называецца, пагуляць з сабачкай па гародзіку, пасадзіць бульбачку, але пры гэтым не хочется губляць уладу. Такі разрыв, такая расцяжка. Як это ён сказаў, я не прэзідэнт, прачынаюся утрам, выхожу на ганак, і шо? Да, так вот это справа, що робіць? Гэта як стары, зараз у тым стане, як стары савецкі анекдот про
Вектора товариства знания в калгасе. Ну, тем больше для человека, магчыма будет, магчыма, нават гэты человек паглядзець узгадае, что, товарищи, мы одной ногой стоим социализм, другой ступенью коммунизм. Вот, и стае, скажем так, животновод, и он запытывается, шановный пан Віктор, у меня такое питание, и долго нам так раскорячку стоять? Вот зараз как раз таки ситуация, что мы одной ногой там, а другой там, а по факту раскорячку. Ну да, що ж, такая ситуація. Дякую вялікі. Я хочу на завяршэнне нашай размовы заклікаць усіх, для кого это бяспечна, па-першае, подписаться на телеграм-канал Ігора Тышкевіча, на YouTube канал Ігора Тышкевіча. Сам постоянно дзіўлюся яго з задавальненнем і вам раю. Ну і безумоўна, подписывайтесь, калі для вас гэта бяспечна, на YouTube канал Еврорады. Расшэрвайце, каб як мага больш людзей паслухалі цікавага эксперта і яго добрыя думкі. Ну і безумоўна, ставьте свае падабайкі і пакідайце каментары. Дзякуй вялікі, Ігор. Спадзяюся, наступны раз не так доўга давядзецца чакаць, каб ты завітаў до нас на эфир. Жыве Беларусі, слава Украіне. Здравствуйте.